Привитание, поважанные глядачи. Здравствуйте, уважаемые зрители. Конечно, трэба адпачываць. Выйсці ў лес, пашукаць грыбоў, адвесці душу. Гэта падзея потым абмяркоўваецца ўвесь тыдзень. Канешне, хто што знайшоў, хто што не заўважыў. Гэта прыемныя ўспаміны, асабліва зімой. Але я, як заўсёды, што бачу, то і пяю. Насамрэч, у гэтым відэа мы будзем разбураць. Што разбураць? Вам, можа, ўжо цікава? Ну, тады глядзіце, слухайце і потым выказвайце свае заўвагі ў каментарах. Бо каму-каму, а маім гледачам заўсёды ёсць што сказаць. Чуть-чуть линий. Для того, чтобы на них набить ступеньки. Потом баба доску уже со ступеньками положит на крышу. Но сначала на саму крышу надо будет забраться по лестнице. А потом он будет весь к трубе по этой доске, уже со ступеньками. Маючы пэўны досвед будаўніцтва чаго-небудзь сваімі рукамі, я лічу, што маю права трохі паразважаць на гэту, трэба сказаць, вельмі гарачую тэму. Ну, пакуль робіцца гэта неабходная нам прылада. Лепш за ўсё мы, канешне, ведаем саміх сябе. То бок, што падабаецца, што не падабаецца. Здолеем мы зрабіць нейкую працу самі, ці трэба запрасіць спецыяліста-суседа. Вось гэтыя назіранні дазваляюць адшукаць менавіта свае варыянты вырашэння шматлікіх пытанняў будаўніцтва і рамонту. Ну вось, напрыклад, робім нешта хутка і без падрыхтоўкі. Бывае так? Ну, канешне, бывае. Спатыкнуўшыся у чарговы раз аб паліцу, якую трэба якім-то чынам прыладзіць у прыбіральні, мы імгненна знаходзім выйсце. Клеім яе на двухбаковы скотч. Ну, ці калі яна ўжо так не трымаецца, гэтая рэч ляціць у сметнік. А ніякага жалю не трэба было падаць, тым больш пры жонкінай маці. Ну, што за зяць? Не даць, не ўзяць.
Але ж усе людзі розныя, вось. І дзеля ўсякай працы абавязкова трэба стварыць умовы. Канешне, гэта патрабуе пэўны час. Бывае, трэба крыху пацярпець, каб зрабіць рашучы крок. Ну і што з таго, што ўжо у сакавіку ўся сям'я пачынае галасіць: «Тата, прыбяры елку, тата, прыбяры елку». Ну дзе тут якая творчая праца? Таму, добра ведае сябе, дзвюма нагамі наступаю сабе на шыю, каб у штодзённых турботах знайсці дзірку і рабіць што-небудзь неадкладнае. Але ж у нашай вёсцы усе справы чамусьці толькі такія. Вось такая праца. Зусім нецікавая, марудная, ну і зусім неўдзячная. І акрамя таго, што гэту печ спачатку трэба дэмантаваць, яе ж потым трэба пабудаваць зноў. А ўсё ўпершыню і вельмі баюся, вельмі.
Да, козу доить. Это не на диване лежать. Опыт нужен. Хоць памалу, абы добра. Паціху, патрохі рухаюся наперад. Насамрэч, я ўсё разумею, і гэтыя працы ўжо даўным-даўно трэба было завершыць. Але вакол існуе гаспадарка, жывёлы, гарод, нарыхтоўка кармоў і мноства іншых пытанняў, якія трэба
вырашаць. Таму працяг разбурэння і, спадзяюся, стварэння новай ацяпляльнай печы вы ўбачыце у наступных серыях хронік. Ну а пакуль, паважаныя і вельмі цярплівыя мае гледачы, да пабачэння.